На Шклоўскай зямлі набирает темп одна з самых важных сельскохаспадарчых кампаний. Пачатак гарачай пары аднымі з першых у нашым раёне адзначылі ў сельскохаспадарчым прадпрыемстве «Газавік Сіпакова» традыцыйным народным святам зажынкі. Усе падрабязнасці ў нашых корэспандэнтаў. Прыгожы і старажытны абрад зажынкі адбыўся ў чацвер на хлебнай ніве сельскохаспадарчага прадпрыемства «Газавік Сіпакова». На полі паблізу вёскі Зашчыта сабраліся кіраўніцтва прадпрыемства, ганаровыя госці і, вядома ж, галоўныя віноўнікі урачыстасці – механізатары. Са словамі прывітання, з добрымі пажаданнямі і надзеяй на добры ўраджай звярнуўся да працаўнікоў намеснік генеральнага дырэктара Дзяржаўнага вытворчага аб'яднання па паліву і газифікацыі «Белпаливогаз» Владимир Адашкевич. Почему мы приехали к вам провести зажинки? Потому что у вас вырастен хлеб на славу, есть что показать, есть чему поучиться. Это благодаря нашим механизаторам, специалистам, руководителю хозяйства Алексею Ивановичу, генеральному директору, руководителю. Потому что они целенаправленно, конкретно работают в этом направлении и получают результаты. Да слова Владимира Степановича долучились и іншыя ганаровыя госці мерапрыемства, пажадаўшы кіраўніцтву сельхозарганізацый і працаўнікам палёў добрага надвор'я і багатага ўраджаю. У гэтую гарачую пару сяляне працуюць насуперак усім непагаддзям, уносячы сваёй самаадданасцю значны ўклад у агульны беларускі каравай. Механізатар Валерый Калачоў больш за 30 гадоў прапрацаваў у гэтай гаспадарцы і на сённяшні дзень не ўяўляе сваё жыццё без гэтай прафесіі. Я работаю с 1986 года. Работу начинал шофером, потом перешел трактористом. Было такое, как вам сказать, на 1 месяц уходил с колхоза. Но все равно я не выдержал, все равно вернулся назад через месяц. Потому что здесь как-то уже привык пахать, убирать. З такіх прафесіяналаў бяруць прыклад і працаўнікі з меншым вопытам працы. Для Уладзіміра Субача, які працуе тут 5 гадоў, гэта першая уборочная кампанія. У вас сегодня праздник, зажинки. С каким настроением вы идете на уборку урожая? Веселое настроение, радостное, потому что, во-первых, первая уборка, как это интерес. Вообще радостно. Уборачную, па словах кіраўніка Вадзіма Гарбіны, тут плануюць правесці ў кароткія тэрміны і сабраць все до апошняга зернятка. У нас посеяно в этом году 1950 гектар зерновых и зернобобовых, как я уже говорил, и 200 гектар кукурузы на зерно. Из крестоцветных у нас посеяно 340 гектар озимого рапса, 30 гектар сурепицы, которую мы уже убрали, и 150 гектар ярового рапса. Чем связано такое большое количество сева озимого рапса и ярового? Это связано с тем, что нам необходимо обеспечить свое хозяйство белком на 100%, так как у нас построен новый комбикормовый цех, и чтобы выйти на полную мощность и экономически работать, мы идем по этому пути, усиливаем сев высокобелковой культуры. Урожай ожидается предварительно 60-65, так вот. Тут сказать сложно в этом году погодные условия, но я думаю, что урожай неплохой будет. И рапса, и озимых зерновых. Как видите, комбайны готовы, механизаторы настроены. Думаю, все пройдет хорошо. На свяце зажынак благословение на плённую працу атрымалі механізатары, вадзіцелі і кіраўніцтва сельгаспрадпрыемства ад настаяцеля Спаса Преображенскага храма горада Шклова, протаіерэя Андрэя Рыбакова. Ён выказаў надзею, што вырашчаны хлеб будзе сабраны з светам у тэрмін і без страт. І вось пад старадаўнія абрадавыя песні жнеі прыбіраюць першыя снапы, сімвал багацця і дабрабыту, якія былі ўручаны ганаровым гасцям урачыстага мерапрыемства. Рушыла ўслед каманда пачатку уборкі ўраджаю, і камбайны выйшлі ў поле. Старт жніву дадзены.